Бейбус малянятам. Кожны дзень мы з вами глядзім у акно. А што мы там бачым? Якія з'явы прыроды? Што гэта за шар так яскрава свеціць і сагравае зямлю? Правільна, сонейка, сонца, намалюем яго. Жоўты круг і промні ва ўсе бакі. А вось і воблака з'явілася. Яно белае, пухнатае, падобнае на кавалачак ваты. Намалюем воблака мяккімі, скруглёнымі лініямі. Ого, глядзіце, якое цёмнае воблака. Ведаеце, як называецца? Хмара. Давайте намалюем яе. Яна будзе большая і цямнейшая за воблака. А гэта што за гук? Ведаеце, што так гучыць? Дождж. Сапраўды, кроплі вады падаюць з неба і паліваюць зямлю. Можам намаляваць дождж танюткімі лініямі, а можам кропелькамі. Ого! Глядзіце, гэта бліснула маланка. Яна ззяе на небе, як яркая лінія, падобная на зігзаг. Давайте намалюем яе жоўтымі рэзкімі лініямі. А ці ведаеце вы, што так хістае дрэвы, ажно лісцікі з іх зрываюцца? Вецер. Цікава, а як можна намаляваць вецер? Намалюем хвалістую лінію, якая на канцы закручваецца. Чуваць, што дождж скончыўся. Якая прыгожая! І колькі колераў! Ведаеце, што гэта? Так, гэта вясёлка. Яна часта з'яўляецца пасля дажджу. Давайте назовем колеры, якія мы бачым у ёй. Чырвоны, пасля аранжавы, жоўты, зялёны, блакітны, сіні і апошні фіялетавы. Намалюем? Чырвоны, аранжавы, жоўты, зялёны, блакітны, сіні і апошні фіялетавы. Цудоўна! Падпішам. Вясёлка. Памятаеце, што мы так намалявалі? Вецер. Маланка. Дождж. Хмара. Воблака. Сонце. Мы малайцы. Такі прыгожы альбом намалявалі. Назовем яго «З'явы прыроды». Бейбус малянятам.